Привітання сябры, з вами я Даша і гэта мой блог Букашкіны лялькі. Сёння мы разглядаем з вами ляльку Барбі, прысвечаную Алімпіядзе у Токіо 2020 года. Гэта адмысловая калекцыя лялек Барбі, прысвечаная новым відам спорта, якія ўключылі ў Алімпіяду. Усяго новыя віды спорта, якія ўключылі ў Алімпіяду, іх 5. Гэта каратэ, серфінг, бейсбол, ці софтбол, скалалажанне і скейтбординг. У мяне непасрэдна скейтбордистка. Конечно, б я хацела кагосьці яшчэ з гэтай калекцыі, магчыма, калі-небудзь я іх і атрымаю. Вы можете задаць пытанне, чаму ж Алімпіяда яшчэ пройдзе, але напісана, што гэта 2020. Адказ вельмі просты, таму што вы ўсе памятаеце мінулы год, тое, што адбывалася, немагчымасць пераязджаць па свету, ездзіць, у тым ліку нават спартсменам, немагчымасць арганізаваць безопасна для здароўя з-за ковіду нейкія спаборніцтвы. І насамрэч можна было б, канешне, перарабіць увесь мерч, які выпушчаны, але гэта вялізныя фінансавыя страты. Таму як Алімпіяда, так і шмат якія іншыя спаборніцтвы, яны іх перанеслі на 2021 год, але увесь мерч, у тым ліку і лялькі Барбі, яны засталіся з назвай Токіо 2020. Калі мы разглядзім нашу коробку, то мы бачым, што сабой яна ўяўляе вітрыну. Прыкладна з такой жа мы сутыкаліся, калі разбіралі ляльку на вазку. Ёсць невялічкі картонны арт пад пластыкавым блістарам, дзе лялька выконвае трукі на сваім скейтбордзе, надпісы на 4 мовах, што гэта скейтборд, надпіс Барбі і афіцыйны лейбл Токіо 2020. Калі мы перавернем нашу коробку, то мы побачым тут фота лялькі у узнагароджвальным касцюме з металём. Таксама тут ёсць лялька ў поўным сваім абмундзіраванні. Надпіс, што гэта афіцыйны ліцэнзійны прадукт да Алімпіяды 2020 году. Таксама ёсць надпіс Barbie you can be anything. Ёсць надпісы такія матывуючыя для дзяўчат. Тут ёсць на ангельскай, французскай, расійскай і яшчэ на нейкай, я не магу зразумець на якой, вельмі нагадвае мне фінскую. Дык вось, тут напісана: на скейтбордзе катаюцца на вуліцы ці ў парку, дзе скейтбордысты выконваюць унікальныя трюкі. Табе падабаецца разучваць новыя трюкі, ты можаш стаць скейтбордысткай. Гэта такая матывацыя для дзяўчат. Ёсць QR-код, па якім можна перайсці на фан-зону Алімпіяды. І далей тэхнічная інфармацыя пра ляльку. Таксама напісана, што Барбі натхняе дзяўчат займацца спортам з духам сяброўства, салідарнасці і гульні. І увогуле гэта лялька была выпушчана ў 2019 годзе. Ну, а цяпер мы яе распакуем і паглядзім больш падрабязна. Дастала лялечку, чамусьці я спадзяюся, што гэта не я пабрызала выпадкова, а магчыма, да, я, паходу, трошкі, калі здымала, даставала валасы, пабрызала трохі валасоў, прабач мяне, лялечка. Разглядзім нашу ляльку, адкладзем пакуль дадатковы ейны аутфіт і спартовы інвентар. Итак, на галаве у лялькі ружовы шлём, ён зроблены з гумы, спераду ёсць такі беленькі сімвал Барбі, і шлём, конечно ж, павінен здымацца, так як ён гумавы, ён
па ідэі даволі лёгка павінен здымацца, але тут ёсць адмысловыя замацаванні, такія ж замацаванні, забегаючы наперад, на каленніках. Ага, прасцей за ўсё, мабыць, шлём здымаць не расцёгваючы, а проста праз галаву, і, мабыць, будзе верагоднасць, што вы зможаце яго назад апрануць. Ці не атрымаецца у мяне. І мы знялі, всё. Вызвалілі нашу лялечку. Итак, вось гумавы шлём. Валасы ў яе русага колеру, даўгія, даволі прыемныя. Сама лялечка мае мінімальны макіяж, гэта такі нюдавы. У яе густыя бровы карычневага колеру, вылучаецца некалькі валаскоў. Яна карывокая, вочы ў яе такога азіяцкага выгляду, да, хутчэй за ўсё яна ў нас прадстаўляе нейкую азіяцкую краіну. На шчочках такі ёсць румяны, яны ледзь бачнага персікавага колеру, але яны даволі моцна вылучаюцца, і на свету прям бачна вось гэтая налепачка. Вусны таксама натуральнага колеру, яны ў мяне, паходу, трошкі вышэй, чым патрэбны быць. Гэта заўважна ў раёне самого рота, вось, што трохі вышэй ідзе друг. Далей ідзе ейнае адзенне. Верх гэта аранжавая кашуля, магчыма, цішотка, але яна на ліпучцы ззаду. Яна з трыкатажнага матэрыялу. Зверху, знізу, на рукавах яна абшытая, каб не абсыпаліся ніткі. І на самой гэтай цішотцы ёсць принт. Гэта маскот Алімпіяды ў Токіо, які катаецца на скейтбордзе. Гэта надпіс Токіо 2020 і знізу у куточку надпіс Барбі. На руках у яе ружовыя захісныя такія шчыткі на далоне. Яны ружовыя, гумавыя, на іх ёсць таксама сімвал Барбі, і яны маюць разрэз і даволі лёгка здымаюцца. Адна з іх трымаецца на гумцы, другая без гумкі, але калі я адмацоўвала, гэта гумка проста адвалілася. Я так разумею, што яна яе трымала. Вось мы можам абедзве даволі лёгка зняць, і так же лёгка яна апранецца ці не. Да, і так же лёгка яны апранаюцца. На нагах гэта чорныя ласіны, матэрыял таксама трыкатажны, але гэта імітацыя нейкай джинсы ці нейкіх легінсаў, магчыма, гэта так і ёсць, з такімі светла-шэрымі, ледзь бачнымі плямамі. На каленях, на каленнікі, яны яскравага салатавага колеру, тут ёсць таксама надпісы Барбі, ёсць эмблема Барбі. Яны на такіх жа замочках, застежках, як і шлём, і мы іх паспрабуем зняць. А на нагах мы бачым звычайныя кеды Барбі, але яскравага малінавага колеру, знізу падашва, як у звычайных кедаў, і сімвал Барбі ў тым ліку. Кеды на шнуроўцы, на імітацыю шнуроўкі спераду, і ззаду у нас разрез. Кеды таксама можна лёгка зняць з нагі. Тут та ж сітуацыя, як з гэтымі вось шчыткамі. Адзін кед прывязаны гумкай, а другі нет. Але трымаюцца яны даволі добра. Ну што, паспрабуем зняць нашы шчыткі. Ведаеце, яны застежка, яна цалкам не здымаецца, не расшпіліваецца, можа яно і да лепшага. Магчыма, і расшпіліваецца, но вельмі складана, але можна паслабіць зажым і проста іх сцягнуць. Тут тое ж самае. Оп, і яны здымаюцца праз ногі спакойненька. Пакуль усё гэта адкладзем, потым мы яе апранем у цэльны касцюм. А зараз давайте распранем і паглядзім тулава. Легінсы ў яе на гумцы, яны проста сцягваюцца з яе.
Какая она прыгожая. И это моя первая вспышка у коллекции. Тулово шарнирное. Тут есть, акрамя стандартных шарниров у плечах, есть шарниры у локтях, шарниры у кистях и шарниры у коленях, каб яна могла спокойно виконувати трюки. Все тулово у яе абсолютно зроблено з пластику, есть молдированные трусики, але есть некий дефект, знову ж дефект пластику на ногах. По-перше, яна пятнистая, ён не цалкам вот светлый. Ну, быццам бы нейкі такі, ведаеце, загар, калі ты адзенне апранаў. І як было ў Фріды і было ў іншых лялек, на ногах ёсць дефект. То бок дзесьці пластик ён прям матавы, а дзесьці ён такі глянцавы, гладенькі. Але насамрэч пад легінсамі гэтага абсалютна не бачна дэфекта, таму я гэта не лічу за нешта такое надзвычайнае. Тулава напісана 2019 год Mattel, зроблена ў Інданезіі. І я думаю, што гэта першая такая была лялька на пышным тулаве з шарнірамі. Ёсць ужо, прычым яны на тулаве Made to Move, калі не памыляюся, лялькі у колекції БМР. Ну, а гэтая спортсменка, вось яна першая такая цудоўная. Я взяла для прыклада параўнання лысую ляльку, але зразумела, што, магчыма, не зусім удалы выбар быў, таму што ў яе ступні на падабцасы ідуць. Але я думаю, не важна, у прынцыпе, калі б не гэта, то росту яны былі паднолькавага, але мы бачым адрозненне у таліі, у сцёгнах гэтых лялек. Плюс тут яшчэ важна не забываць, што у гэтай лялькі тулава ўсё ж такі яшчэ і шарнірная. Да, мінус, конечно, нескладанасць. Вот прямо зараз вы бачыце, я вставила на подставку, і подставка просто утрымач не вытрымлівае вось шырыні, ён не зроблены под гэтую шырину, на жаль, то бок трэба іншы утрымач, які-небудзь, іншая подставка. Вось так яна не стаіць, але цалкам выглядае даволі круто. Апранала ляльку, адразу пераапранула у іншую кофту. Гэта ўжо адзенне для узнагароды пераможцаў Алімпіяды. Гэта белая кашуля, якая мае ліпучку ззаду. Ззаду тут ёсць таксама рознакаляровыя узоры геаметрычныя, якія звязаны з Алімпіядай, і ёсць ружовы надпіс Барбі. Зверху і знізу такім же шоўчыкам прашытая гэта лялька, кофта, каб яна не абсыпалася. І спераду ёсць непасрэдна афіцыйная эмблема Алімпіяды ў Токіо 2020 і, як мы бачым, алімпійскія кольцы. Я адразу ж узнагародзіла нашу ляльку залатым медалём, да якога прымацавана замест чырвонай ленты чырвоная гумка, каб можна было спакойна праз галаву лялькі прасоўваць, яна расцягваецца. Вось яна прышыта да медаля, таму медаль ён не ёрзае, ён вось просто вісіць. І медаль з двух бакоў мае просто цісненне, такое сімвал Барбі стандартны, які мы бачылі і на коробцы, і на абутку. Што яшчэ мы не разглядзелі больш падрабязна, гэта скейтборд. Скейтборд зроблены з ружовага пластыку. Тут ёсць две такія прымацаванні для ног, каб лялька могла стаяць. І все одно яна ў мяне падае. Не магу я знайсці раўнавагу лепшую. Я засунула і далёка, недалёка засоўваю. Яна ўсё ж такі трошки падае ці назад, ці ўперад. Вось, але для гульні гэта прям вельмі круто. Вось яна ездзіць. Просто спортсменка. Зараз, конечно, без сваёй цалкам экіпіроўкі, но так як мы прытрымліваем, траўмы ёй не пагражаюць. І знізу чорныя колы.
Таксама ёсць нейкія ўзоры, ёсць такое цудоўнае міленькае сардэчка на скейтбордзе. Таксама сардэчкі бачны на чорных пластикавых колах з усіх бакоў. Ага, вось і мы сутыкаемся са складанасцю. Калі напарнаеш накаленнікі назад проста, як мы здымалі, яны, канешне, збіраюцца, нашы легінсы збіраюцца ў такую гармоньку, што, канешне, не вельмі, трэба будзе папацець, каб назад апрануць. Канешне, да, такія моманты не самыя зручныя, але і з гэтым можна разабрацца. Но так як наша лялька ўжо адкатала сваю праграму, атрымала свой залаты медаль, то мы можам развітвацца з вами. Пішыце ў каментары, як вам гэта лялька, як вам такая ідэя рабіць лялькі да нейкіх спартовых спаборніцтваў. Мне будзе вельмі цікава і прыемна пачуць вашы меркаванні. Пішыце, ці сочыце вы за алімпіядай і якія вашы любімыя віды спаборніцтваў. Я буду з вами развітвацца, ставце падабайкі, пашырайце гэтае відэа сваім сябрам і знаёмым і да сустрэчы ў наступным роліку. Пакуль.